Калі я сядзеў за кратамі, а дакладней у папраўчай калоніі нумар 3 на Візьбе, я меў беседы з прадстаўнікамі адміністрацыі, ад якіх залежаў, натуральна, мой лёс, і якія вось так вось маглі мне зрабіць вельмі прыкра і наадварот. Напрыклад, я вельмі добра памятаю сваю размову з ампарорам Дзянісам Федченко у ШИЗА. У нас была такая задушэўная нібыта гутарка, і я спрабаваў яму данесці, што мяне пасадзілі без аніякіх доказаў віны. І толькі за тое, што я паказваў праўду, як мусара забіваюць, нявечаць ды убіваюць людзей, як чыноўнікі бяруць хабары, як чыноўнікі будуюць небяспечныя вытворчасці, ігнаруя экалагічнае заканадаўства, і як працуе сістэма правасуддзя, па факту паказваў яе адсутнасць, як Лукашенко, нібыта гарант Канстытуцыі, парушае яе паўсюль, дзе толькі можна, каб быць больш дакладным, проста падціраецца ёй. Я тады папрасіў Дзяніса Федченка толькі аднаго, каб ён не парушаў заканадаўства у дачыненні зэкаў і не здзёкаўся над людзьмі, таму што за ўсе злачынствы прыйдзецца несці адказнасць. У якасці прыклада я прыводзіў нейкую дакументальную стужку, якую бачыў да турмы і якая на мяне зрабіла моцнае ўражанне. Это была стужка пра салдатаў Піначэта, пра амапаўцаў, ці як іх там назваць, якія падчас ягонага праўлення забівалі і нявечалі іншатунцаў. У далёкія 70-е, 80-е гады мінулага стагоддзя. Дык вось, сутнасць стужкі ў тым, што тых, хто забіваў і нявечыў, знайшлі і прыцягнулі да адказнасці. А ведь 50 год таму не было лічбавых магчымасцей такіх, як зараз. А злачынцаў, падаецца, праз 40 год усё роўна знайшлі і пакаралі. А зараз наўпрост нічога немагчыма схаваць, ад слова зусім. Піначэт спакойна сябе сканаў у 1996 годзе, а тых, хто выконваў ягоныя злачынныя загады, пасадзілі на вялікія тэрміны, а яны на той момант ужо мелі пад 50 і за 50 год. Так што думайце, мусара, думайце, Лукашенко за вас адказваць не будзе. Таму што гэта не Лукашенко страляў у Геннадзя Шутава ў Берасці і ў Аляксандра Тарайкоўскага ў Менску. Не Лукашенко вешаў Нікіту Крыўцова, не Лукашенко паліў забітых у крематорыі на паўночных могілках у Менску. Гэта вы, мусара, бесы мелкія. Да Лукашенка-то свой асабісты рахунак, а да вас свой. Уся сілавая абслуга Лукашэнкі зафіксавана і апублічана на розных платформах ды рэсурсах, накшталт дзікага палявання ды луказона. А калі там кагосьці няма, то гэта не бяда. У архівах Белпола есть усі. Я правяраў. Так што, даражэнькія, шмат хто з вас застанецца без пенсіі, без жирнай мусарской пенсіі, такой длинной, пасля 45, да? І такой шчаслівай. Многія з вас перакананы, што вашае кайфовае мусарское жыццё ніколі не скончыцца, а злачынствы, которые вы зрабілі, застануцца беспакаранымі. Думаеце, як вам зручна, але шмат хто з вас ведае, што гамон набліжаецца і што развязка ўжо хутка. Шмат хто з вас адумаўся і прыхуеў ад таго, што натварыў. І зараз не знае, што рабіць далей, і там пастка, і там няма выйсця. Насамрэч, выйсце вельмі простае. Прыпынісь. Перастань біць, хлусіць, здзёквацца. Узгадай, што цябе нарадзіла маці. Маці, а не Лукашенка. Спыніся і спакойна чакай справядлівасці. Справа 104 у беларусаў замежжа, што ўдзельнічалі ў святкаванні сёлетняга дня волі, могуць адабраць маёмасць. Следчы камітэт распачаў супраць прадстаўнікоў дыяспары крымінальныя справы за ўдзел у экстрэмісцкім фармаванні і дыскрэдытацыю Беларусі. Мусара следчыя добра ведаюць, што парушаюць заканадаўства. Таму, паважанае спадарства, прашу вас, захоўвайце ўсе дакументы з подпісамі і прозвішчамі следчых, суддзяў, супрацоўнікаў аддзела выканання пакаранняў.
каб у новай Беларусі хутенька прыцягнуць іх да адказнасці. Не забывайте, что у вас какая-то собственность здесь есть. Советую уже забыть про эту собственность. Но не ставьте под удар своих родственников. Не, бандыт, ні пра што ніхто з нас не забыў і не забудзе. А зараз я хочу звярнуцца да беларусаў і да маскалей. Да маскалей, якія прыехалі да Беларусі набыць нерухомасць. Хочу звярнуць вашу увагу на той факт, што зараз у Беларусі палітычны крызіс. Улада захоплена неканстытуцыйным шляхам і па факце з'яўляецца незаконнай. Так, безумоўна, гэта ўлада, пытанняў няма. І непадпарадкаванне ёй можа выклікаць сур'ёзныя наступствы. Калі Гітлер акупаваў Беларусь, з яго уладай таксама прыходзілася лічыцца. Беларусь пад акупацыяй Лукашэнкі, а Лукашенко па факце з'яўляецца гаўляйтарам Пуціна на Беларусі. І калі нехта з вас, не дай бажэ, набудзе ў гэты няпэўны час кватэру, дзе будзе прапісаны нейкі чалавек, дапусцім я, а вы гэтага не заўважыце, альбо наўпрост заб'еце балта, праігнаруеце, то ў будучыні у вас будуць вялікія праблемы. Не ў Лукашэнцы, а менавіта ў вас. Новая ўлада адбярэ яе ў вас і аддасць уладару. А ўжо вы самі будзеце спаганяць свае грошы са следчых там і з усіх іншых. Але іх жа таксама будуць судзіць і наўрад ці у вас нешта з гэтага атрымаецца. А тыя таварышы, што набылі кватэру ціхановскіх ды цапкалаў, наўпрост я лічу безгаловымі людзьмі і ўяўляю, якія прыгоды іх чакаюць наперадзе. Які хайп і які хейт. І наогул, паважаныя беларусы спадарства, я заклікаю вас не купляць вас нічога праз канфіскаты ды аддзелы выканання пакаранняў. Ні мікрахвалёвак, ні ўцюгоў, ні тэлевізараў. Вы ж зараз выдатна ведаеце, якім чынам злодзей Лукашенка і ягоная банда забірае у людзей маёмасць і прадае яе вам. Няўжо вам патрэбна гэта набрынялае кров'ю і слязьмі майно? Гэта ганебна і не па-чалавечы. І яшчэ, ввогуле, ніколі нічога не купляйце ў мусароў. Яны часцяком прадаюць машыны і іншыя рэчы, якія Лукашенка забірае ў беларусаў, ды ім аддае. Па дзяшоўцы, у якасці ўзнагароды за службу. Таму што прыйдзе час і прыйдзецца вяртаць законнаму ўладару гэтыя рэчы. Наогул, лепш у такіх справах з мусарамі не звязвайцеся. Не так. Наогул не кантактуйце з імі па магчымасці ніколі. А ўжо пра нейкія сумесныя рухі проста ні-ні. І памятайце, ведайце, усё пачнецца хутчэй, чым падаецца, і кожны адкажа за свае ўчынкі. А пасля той размовы зампарор Федченка заканадаўства больш у дачыненні да мяне не парушаў. І не таму, што я на яго паўплываў, а потому, што мы з ім дамовіліся. Я сяджу ціха, і ён мяне не бачыць. Так яно і атрымалася. Але гэта ўжо совсем іншая гісторыя, якую я вам калі-небудзь абавязкова распавяду. Жыве Беларусь! Слава Украіне!